курса наших, моих сяброў, всех, хто вучыўся ў гэтым училішчы разам са мной. Я шмат аб гэтым думаў, даволі шмат турбаваўся, і неяк мне было даволі так страшно, что ли, можно сказать. Ну, за тыя нейкія гадзіны, якія я апошні час, тыя дні і ночы, якія правёў без сна, апошнія дні. Спачатку ўсё маё нейкае хваляванне кудысьці знікла, разам з думкамі, правда. Але ж цяпер хваляванне вярнулася, але ж думак не дадалося. Ну вось настаў той момент, якраз таки, аб якім я думаў. Душно, не буду вас долго затрымліваць. Чакайце. Ну вот бачите, зімно не жду. Нема думок? Думок нема. Тур я нечто скажу. Ну вось вы на мяне глядзіце ўсе, да, я спадзяваўся, што пад канец людзей будзе неяк меней. Можа, на мяне тады глядзела меней рачэй, я б меней не хваляваў. Ну добра. Ну добра, аб творы. Ну што сказаць аб творы? Ну такі просты твор даволі. Тэмы нейкай я такой не падымаў, складаны, такой агульны. Просто майстэрня. Ну, скажем так, это майстэрня не нейкая, ну, можа, она нейкая збіральная, там, ввогуле майстэрня мастака, але ж менавіта для мяне это майстэрня Глебаўскае училище. То есть вучэльні, дзе я, можна сказаць, сябе адчуў як чалавек. Я лічу, што мяне просто не існавала на вучылішчы нейкай асобы. Все, што я ведаю, я зразумеў і разумеў менавіта тут. І вось гэтыя працы, это ўсё прыгледжана з натуры, это менавіта тая майстэрня, якой я займаўся, это тыя людзі, якія мяне акружаюць, тыя рэчы, якія мяне акружалі. Вось якраз на працягу гэтага года, мінулага года. Ну, по сутнасці, ну што я буду казаць таком сваіх нейкіх композиційных знаходах і своей техники, пакіну працу критикам, не буду их лишать їхньої праці. Ну ось, для мене моя праця це менавіта те Глебовське училище, яке застав я. Це некий такий островок свободи, де кожен чоловік має право сказать свое слово, має знайти менавіта свою некую думку. Островок некой свободы думок и свободы погляду на свет. Таким я запомнив наше училище. Не ведаю, яким яно буде далі, як до його будуть ставитися